Пацяплення няма, прынамсі пакуль стасункі паміж афіцыйным Менскам і еўразвязам без зменаў. Брусэль дэкларуе, што прыхільны падтрыманню народа Беларусі, але не ўладаў. Вынік частка супрацоўнікаў прадстаўніцтва еўразвязу з Менску адкліканыя ў Брусэль, дзе працягваюць працу, звязаную з Беларуссю. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Пацасонны, а ў нас наступныя тэмы. У Гаазе пра Лукашэнку і ягоныя злачынствы. Святлана Ціхановская і Павел Латушка на прэсавай канферэнцыі пра перадачу Літвой дакументаў у міжнародны крымінальны суд. Лепш за ўсё, каб мы ўсе ў прамым эфіры маглі наглядаць, як будуць судзіць гэтую пачвару у Беларусі. Ці лукашэнкаўскі атам мірны, генеральны дырэктар МАГАТЭ Рафаэль Гросі з інспекцыяй на Астравецкай АЭС, але гавораць з дыктатарам пра ядравую бяспеку ў рэгіёне. Его визит в Грузию еще политический характер носит. Вот с точки зрения он был в Курской АЭС, он был на Запорожской АЭС, но приехал вот треугольник такой. Когда-то братских, извините за выражение, народов. Дзень пажылых людзей, паказуха дзяржавы і рэальныя праблемы асобаў сталага веку. Нашыя пенсіянеры беларускія, мои сябры і сяброўкі, вельмі шмат хто працуе, уже 70 лет, а яны працуюць. Шмат з іх працуе не для удовольствия. Называе яго пачварай і марыць, каб ён дажыў да суда. Павел Латушка востра пра Александра Лукашэнку. Месца сімвалічнае – Гаага і супольная прэсавая канферэнцыя літоўскага ўрада ды беларускіх дэмакратычных палітыкаў. Гаварылі пра дэталі звароту ў міжнародны крымінальны суд для расследавання злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. Літва падкрэслівае, што гэта юрыдычны працэс, скіраваны на прыцягненне вінаватых да адказнасці, а беларускія дэмсілы падзякавалі за падтрымку ды заклікалі да далейшых міжнародных дзеянняў. На месцы працуе наш калега Ігар Кулей і ад яго падрабязнасці з Нідерландаў. Тут, у літоўскай амбасадзе, у нідерландскай Гаазе, у невялікай зале для афіцыйных мерапрыемстваў раніцай аўторка адбылася супольная прэс-канферэнцыя прадстаўнікоў літоўскага ўраду і беларускіх дэмакратычных палітыкаў. Учора Міністэрства замежных справаў Літвы ў пісьмовым прэс-рэлізе абвесціла аб тым, што перадало ў міжнародны крымінальны суд матэрыялы для расследавання злачынстваў рэжыму Лукашэнкі. Сёння намесніца міністра юстыцыі Літвы Габія Грыгаіта выступіла з больш падрабязнымі тлумачэннямі па гэтай справе. Прадстаўнікі Літвы асабліва падкрэслілі, што перадача матэрыялаў ў міжнародны суд – гэта не палітычнае рашэнне. Гэта юрыдычныя наступствы за здзейсненне злачынстваў. Мы разлічваем, што калі пракуроры прымуць рашэнне пачаць расследаванне, мы дамо мноства доказаў таго, што рэжым Лукашэнкі учыніў злачынствы супраць чалавечнасці. І натуральнае наступства гэтага – выдача ордэраў на арышт, або як мінімум зварот пракурора ў судовую камісію, каб гэтыя ордэры на арышт былі выдадзеныя. У прэс-канферэнцыі браў удзел брытанскі юрыст Арыф Абрахам, якога Літва наняла для кансультацыяў па гэтай справе яшчэ ў 2022 годзе. Ён у падрабязнасцях патлумачыў, што падача заяўкі – гэта толькі пачатак працэсу. Ёсць шэраг умоваў, якія мае спаўняць літоўская заяўка, каб пракурор міжнароднага суда пачаў расследаванне па гэтай справе. І толькі пасля пачатку расследавання могуць быць выстаўлены першыя ордэры на арышты беларускіх чыноўнікаў, адказных за здзяйсненне злачынстваў супраць беларускага народа. Але калі пракурор вырашыць пачаць справу, то гэта будзе рух у адным накірунку. Незваротны працэс, які ўжо немагчыма спыніць. Цяпер ёсць два наступныя крокі. Па-першае, калі пракурор узгодніць, што была спраўджаная юрысдыкцыя, дапушчальнасць, законнасць разгляду справы. Пасля пракурор пачне фармальнае расследаванне. І калі фармальнае расследаванне прыйдзе да высновы, што рэжым здзяйсняе злачынствы супраць чалавечнасці часткова на тэрыторыі Літвы, то пасля пракурор папросіць суддзяў выдаць ордар на арышт тых, хто адказны за гэтыя злачынствы. Няма гарантыяў, што гэта здарыцца. Прокурор незалежны і можа прыняць сваё рашэнне. Яго офіс прааналізуе пададзеныя сведчанні, і рашэнне можа быць прынятае.
Белорусские демократичные силы на пресс-конференции представляли президентка-элект Светлана Тихановская и ейный наместник по переходным кабинете Беларуси Павел Латушка. Политики у первую чаргу выказали подяку Литве за гэты крок и шмат казали про то, что у Беларуси зараз немагчыма аднавіць законность. А тому заходние демократы на сёння маюць адзіныя инструменты прыцягнення режиму Лукашенко до отказности. Это вельмі важный месседж не только Лукашенко, а всем диктаторам, что злочинства неприемлемы, что злочинства будут покаранные. И я думаю, что глядячи ось у наше минулое, коли были так само злочинства здійснені режимом, были так само полізняволены, были так само пытки, але завжди режим виходив сухим з води. Яны былі ўпэўнены, я думаю, што і гэтым разам таксама нічога не адбудзецца. Пасля выступаў удзельнікаў была магчымасць задаваць пытанні. Я для сябе адзначыў, што прадстаўнікі буйных заходніх медыа, Reuters, The Economist, гучалі даволі скептычна. Пыталіся пра недафінансаванасць і моцную загружанасць міжнароднага крымінальнага суда, пра адсутнасць гарантаванага выніку і нават пра тое, чаму Літва не займаецца расследаваннем самастойна, а перакладае гэтую справу на суд у Гаазе. Адвакатам у гэтых пытаннях нечакана выступіў адзін з прысутных у зале. Ён падняўся, прадставіўся прафесарам права аднаго з універсітэтаў у Нідерландах і нагадаў, што крымінальны суд быў адмыслова створаны да падобных справаў. А таксама зацытаваў прысутным словы ірландскага філосафа Эдмунда Бёрка, што для трыумфа зла дастаткова, каб прыстойныя людзі проста не рабілі нічога. А таму любыя крокі па прыцягненню злачынцаў да адказнасці маюць сэнс. Ігор Кулей для Белсата з Гаагі, Каралеўства Нідерландаў. У Гаазе намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка не скупіўся на жорсткія заявы на адрас Александра Лукашэнкі падчас вялікага інтэрв'ю майму калегу Ігору Кулею. Цалкам размову з палітыкам вы можаце паглядзець на нашым YouTube-канале, а вось фрагмент. Это шок для Менску, тому што калі за цэлы дзень у іх было 2 тыдні, мінімум 2 тыдні яны ведаюць пра тое, што Літва будзе падаваць дакументы ў міжнародны крымінальны суд. Сёння няма ніякай рэакцыі за цягам цэлага дня. Ужо б маглі што заўгодна за гэтыя 2 тыдні напісаць. А нам все равно, ці яшчэ штосьці. Нічога няма, маўчок. Я думаю, што шок для Лукашэнкі. Лукашенко хацеў увайсці ў гісторыю як першы прэзідэнт незалежнай Беларусі. І ён выканае сваю мару. Ён войдзе ў гісторыю. Але ён войдзе сапраўды як апошні дыктатар у Еўропе. Ён войдзе ў гісторыю як міжнародны злачынец, які здзейсніў сотні тысяч злачынстваў супраць беларускага народа. Ён войдзе ў гісторыю як тая асоба, якая панясе адказнасць за гэтыя злачынствы. Пытанне толькі часу, ці адбудзецца гэта заўтра, ці паслязаўтра. Але напэўна гэта ўжо адбудзецца. Вярнуць гэтую справу з міжнароднага крымінальнага суду немагчыма. Ён вельмі баіцца паўтарэння гісторыі Мілошевіча. Мілошевіч не дажыў да гэтага суда. Я жадаю, каб ён дажыў да гэтага суда, каб мы, беларусы, пабачылі яго за кратамі у Газе, тут недалёка, дзе адбываюцца судовыя паседжанні. А лепш за ўсё, каб мы ўсе ў прамым эфіры маглі наглядаць, як будуць судзіць гэтую пачвару у Беларусі. Калі ўсе мы сапраўды даведваемся, колькі злачынстваў ён здзейсніў. Мы жылі як нармальныя людзі. Мы хацелі выказаць сваім голасам права выбіраць іншую ўладу. Мы зрабілі гэты выбар. У выніку што мы атрымалі? Нас білі, катавалі. Ён рабіў гэта не на працягу гэтых 4 гадоў. Мы разумеем, што на працягу дзесяцігоддзяў. І ён вымусіў беларусаў таксама уцікаць з краіны. Гэта велічэзны удар па дзяржаўнасці, гэта велічэзны удар па будучым нашай Беларусі. І ён таксама за гэта павінен несці адказнасць. За смерці, за гвалт, за катаванне, за забойствы, за ўсё, што ён робіць у нашай краіне. Ён павінен за гэта панесці адказнасць. Дэмакратыя у Беларусі ніколі не пераможа, пакуль не наступіць адказнасць. А сам Александр Лукашенко пакуль робіць выгляд, што не пераймаецца, ды прыняў даверчыя граматы амбасадараў замежных краінаў. Урачыстая цырымонія адбылася ў Палацы незалежнасці ў Менску. Сярод прысутных і дыпламат адной еўрапейскай краіны. Аднак на фоне навінаў з Гаагі ды скарачэння штату прадстаўніцтва Еўразвязу ў Менску пра выхад Беларусі з палітычнай ізаляцыі казаць заўчасна. Кацярына Гардзеева.
Добро пожаловать в Беларусь. Лукашенко вітаў амбасадараў 9 дзяржаваў, гатовых да супрацы з афіцыйным Менскам. Даведчыя лісты перадалі дыпламаты з краінаў Афрыкі, Азіі, Латинской Америки и нават Европы. Несмотря на возрастающие угрозы и вызовы, двери нашего дома всегда остаются открытыми. Традыцыйна сярод прысутных чыноўнікі з Казахстану, Кувейту і Китаю. Да дыпламата з КНР Чань Уэньшуаня Лукашенко звярнуўся асабліва і запрасіў наведаць Менск кіраўніка Китаю Си Цзиньпина. Ждем с визитом в Беларусь в удобное для него время. Китай лічыцца, успрымаецца шмат кім адным з такіх нефармальных лідараў цяперашняга свету, а то і фармальна. І, канечне, быць побач з такім лідарам, то бок гэта быццам бы адразу здымае прэстыж. Іншыя высокія госці з Латинской Америки і Афрыкі. Цяпер на афіцыйным узроўні дыпламатычныя стасункі наладжаныя з Дамініканскай рэспублікай, Уругваем, Алжырам, Бурунді, Маўрытаніяй. Ілюзія легітымнасці рэжыму. Ну, добра, нас Захад не прызнае, но затое вось такія незалежныя рэгіёны, як Афрыка, Латинская Америка, Азія, яны з намі жадаюць сябраваць. Калі казаць там пра нейкія эканамічныя перспектывы, не. Тут наўрад ці штосьці можна знайсці. З усіх краінаў, што пастанавілі працаваць з урадам Лукашэнкі, толькі адна еўрапейская – Сербія. Яны такім чынам падкрэслююць, што яны прызнаюць яго легітымнасць, і гэта не адзіная краіна ў Еўропе, якая яго прызнае. Таксама мы памятаем Швейцарыю, там іншыя, магчыма, ёсць краіны. Вось таму, гэта такія стасункі, што называецца real politic. Пасля ўварвання Расіі ва ўкраіну Белград далучыўся да санкцыяў супраць афіцыйнага Менску і затым падтрымліваў увядзенне новых абмежаванняў. У адказ урад Беларусі напрыканцы студзеня 2022 года распаўсюдзіў на Сербію прадуктовае эмбарга. Але ў рэчаіснасці гандаль ёсць і нават і нейкія дыпламатычныя там перамовы адбываюцца, але гэта часам не публічныя такія стасункі. Гэтак сустрэчы прадстаўнікоў Сербіі і Беларусі праходзілі, напрыклад, падчас разгляду Белградам справы беларускага рэжысёра і актывіста Андрэя Гнёта, якому пагражае дэпартацыю ў Беларусь. Сёння ж у прысутнасці амбасадара Сербіі Лукашенка традыцыйна абураўся дзеяннямі іншых еўрапейскіх палітыкаў. Душат санкциями и разными ограничениями. Минск с такой несправедливостью сталкивается уже много лет. Апошні раз саманазваны прэзідэнт прымаў даведчыя лісты 15 лютага. Тады гатовасць да супрацы выказалі дыпламаты з 8 краінаў: Азербайджану, Кыргызстану, Непалу, Аману, Турцыі, Узбекістану, Японіі ды Гвінеі. Апошнюю Лукашенко назваў адным з галоўных арыенціраў беларускай замежнай палітыкі. Кацярына Гардзеева, Белсат. Да іншай тэмы ўжо праз 2 тыдні 14 кастрычніка ў судзе Рэчыцкага раёну адбудзецца новы працэс над Палінаю Шарэндай-Панасюк. Грамадскай актывісткай і палітзняволенай з Берасця справу будзе весці гэтак званы суддзя Станіслаў Іванютенка, які раней ужо дадаў Паліне дадатковы год зняволення. Шарэнда-Панасюк застаецца за кратамі з 2021 года, і ёй ужо двойчы працягнулі тэрмін нібыта за злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі турмы. У траўні Паліна павінна была выйсці на волю, але замест гэтага яе змясцілі ў гомельскае СІЗА. Стан здароўя жанчыны ўвесь час пагаршаецца, а сваякі працягваюць змагацца за ейнае вызваленне. У жанчыны 2 дзяцей. А цяпер пытанне, ці лукашэнкаўскі атам можа быць мірным. Генеральны дырэктар МАГАТЭ Рафаэлем Гросі з інспекцыяй Астравецкай АЭС. Мае ацаніць ён працу аб'екта праз 4 гады пасля запуску першага энергаблоку. Але найперш сустрэўся з Лукашэнкам, які урачыста запускаў рэактар, насуперак сумневам у ягонай гатовасці і пратэстам з боку Літвы. І сёння абмяркоўвалі яны не Астравец, а ядравую бяспеку ў рэгіёне, дзе мірны атам становіцца аб'ектам вайсковага шантажа. Юлія Цяльпук.
Прыступіла да працы місія МАГАТЭ для ацэньвання эксплуатацыйнай бяспекі беларускай АЭС. Дэлегацыя Міжнароднага агентства атамнай энергіі планава наведвае аб'екты мірнага атама, сярод якіх і Астравецкі, рэактар якога запусцілі ў лістападзе 2020-го. Сколько ждали этого момента? Увеличивай. Правяраюць, ці выканалі беларусы рэкамендацыі, якія місія дала праз год пасля запуску. Удасканаліць прафілактыку і абарону ад пажараў, больш бяспечна абыходзіцца з хімікатамі, рыхтаваць працаўнікоў Дзяржатамнагляду на выпадак любых тэхнічных праблемаў. Прычына ў прыглядацца да астраўца стае. То корпус реактора уронили. Все это как-то тяп-ляп монтировалось. Что долго в простое энергоблоки были. Не работали. Постоянно остановки были, длительные, которые для новых блоков, в общем, не характерная история. Понимаете? Поэтому безопасность ее, безусловно, вызывает вопросы. На сустрэчу з генеральным дырэктарам МАГАТЭ Рафаэлем Гроссі Лукашенко заявіў, што Астравецкая атамная станцыя найлепшая ў свеце. А крытыка незалежных экспертаў-ядравікаў і асобных краінаў быццам бы недарэчная. Было, есть, и я думаю, будет еще немало спекуляций по поводу эксплуатации атомной станции. Вы это видите в Литве. Им не имется не только по поводу нашей атомной станции, но и вообще в связи с тем, что происходит в нашей Беларуси. Рафаэль Гроссі падкрэсліў, што МАГАТЭ не дае палітычных ацэнак, але зробіць экспертнае ацэньванне, абапіраючыся на веды і досвед. И додал. Проект по строительству атомной станции с самого начала имел множество вопросов и множество вызовов. И Беларусь в данном случае выступает примером того, как страна может работать с агентством. Задача МАГАТЭ утрымліваць атамную энергетыку на мірных рэйках. Няпроста, калі ў рэгіёне ідуць ваенныя дзеянні. На гэтых кадрах Рафаэль Гроссі ў атачэнні расійскіх жаўнераў наведвае падкантрольную ў Маскве украінскую запорожскую атамную электрастанцыю. Такія візіты пачасціліся на захопленыя Расіяй украінскія ядравыя аб'екты. Сябрук і вайсковы хаўруснік Пуціна не пасаромеўся прамовіць. Мы привержены безопасности, миру, и мы сделаем все, на что мы способны, что от нас зависит, для того, чтобы обеспечить региональную ядерную безопасность. В этом вы можете не сомневаться. Мы разумные люди и на разного рода авантюры не бросаемся. Анансуючы свой візіт у Іран, гендырэктар МАГАТЭ згадаў, што верыць не абяцанням, а вынікам экспертызаў. А украінская экспертка перасцерагла беларусаў разам з Лукашенком. Белорусская АЭС, которая строилась за российские кредиты российскими специалистами и эксплуатируется по большей части российскими специалистами тоже, я считаю, что она будет объектом шантажа в будущем при соответствующих условиях со стороны Путина и Росатома. Как и турецкая Акуя, которая тоже на этих же условиях строится. Кіраўнік рэжыму называе Астравецкую АЭС першаю, бо не супраць узвесці другую, быццам дзеля гарантавання энергетычнай бяспекі. Мы, люди старшие, уйдем из этой жизни, а этот объект будет приносить пользу людям. Энергія з двух блокаў мелася пакрыць 40% патрэба Украіны ў кілават-гадзінах. На гэты момант АЭС забяспечвае 28%. Юлія Цельпук, Белсат. А у нас замежжа і дэкларацыя ўзмацніць падтрыманне Украіны. У НАТО новы кіраўнік, але погляд на працу нязменны. Былы прэм'ер Нідерландаў Марк Рутэ афіцыйна ўступіў на пасаду генеральнага сакратара Паўночна-Атлантычнага альянсу, змяніўшы нарвежца Йенса Столтенберга. А як адбылася перадача паўнамоцтваў новаму генеральнаму сакратару НАТО, на месцы ў Брусэлі сачыў наш калега Алесь Іліч. Сённяшняя падзея ў Брусэлі, а менавіта чарговая ратацыя генеральнага сакратара НАТО, якая звычайна адбываецца даволі часта, раз у некалькі гадоў. Але сёння хутчэй не правіла, а выключэнне з правіла, бо пасаду генсека пакідае чалавек, які займаў яе ажно 10 гадоў. Саюзнікі па Паўночна-Атлантычнаму альянсу аднагалосна пагаджаліся прадоўжыць ягоны мандат ажно 4 разы, што было беспрэцэдэнтна ў гісторыі НАТО. Асобна сярод заслугаў Стольтенберга
адзначаецца падтрымка ўкраіны, яго намаганні накіраваныя на тое, каб саюзнікі аказвалі ўкраіне падтрымку, неабходную для выжывання і перамогі. А вось што адзначыў, сыходзячы з пасады генсек сёння ў Брусэлі. У гэтым пакоі стваралася гісторыя. Цягам апошняй дэкады мы, НАТО, шмат чаго дасягнулі. Нам давялося прайсці праз трансфармацыю і змену пакаленняў. Мы ўзмацнілі ўзровень нашай агульнай абароны, асабліва на вонкавых межах НАТО. Літаральна з нуля да вайсковай моцы агульным лікам на дзясяткі тысяч салдатаў і афіцэраў на нашым усходнім фланзе абароны. І што надзвычай важна, раней 3, а цяпер 23 краіны, чальцы НАТО, плацяць як мінімум 2% свайго ВУП на абарону. А хто такі Марк Рюте, новы генеральны сакратар НАТО? Літаральна з такім загалокам, які ўсім нам нешта нагадвае, выйшла адно з заходніх медыяў. Медыі падкрэсліваюць таксама, што Рюте бярэ на сябе кіраванне НАТО ў крытычны момант, і яму спатрэбяцца ўсе ягоныя дыпламатычныя навыкі з тым, каб кіраваць альянсам у цяжкія часы. Адзін з дыпламатаў распавёў, напрыклад, Deutsche Welle, што ў еўрапейскім звязе Рюте лічаць спадаром не, паколькі ён аспрэчыў, напрыклад, амбіцыйныя планы рэформаў і ідэі, вылучаны прэзідэнтам Францыі Эмануэлем Макронам. Знакамітая здольнасць Рюте вытрымліваць палітычныя нягоды прынесла яму яшчэ адну мянушку, акрамя спадара не, Тефлон Марк, тэфлонавы Марк. І гэтая здольнасць, адзначаюць калегі, магчыма спатрэбіцца, калі Дональд Трамп раптоўна вернецца ў Белы дом і зноў нацэліцца на крытыку НАТО. Рюте даўні востры крытык Пуціна, яшчэ пачынаючы з крушэння малазійскага Боінгу 10 гадоў таму над Данецкай вобласцю, большасць пасажыраў якога былі, як вядома, грамадзянамі Нідерландаў. Ну і, канешне, зараз, падчас жорсткай і бессэнсоўнай вайны Крамля з Украінай. Сёння Марк Рюте афіцыйна уступіў на пасаду генеральнага сакратара НАТО. Але Сіліч, штаб-кватэра НАТО, Брусэль. Застаемся ў замежжы. Блізкі ўсход. Літаральна паўгадзіны таму Іран пачаў балістычны абстрэл Ізраілю. Па ўсёй краіне паветраная трывога, чакаецца запуск нават 250 ракетаў. А ў Тель-Авіве адбыўся тэракт. Тэрарысты расстралялі людзей на прыпынку. 3 загінулых, каля 10 параненых. Імкліва развіваюцца падзеі пасля таго, як Ізраіль увёў войскі на тэрыторыю Лівану, паабяцаўшы правесці абмежаваную хуткую аперацыю. Мэта – разбурыць вайсковую інфраструктуру Хезбулы. Паблізу сваёй мяжы вайскоўцы не мелі намеру акупаваць ліванскія землі і ісці на Бейрут. Хезбула вядзе абстрэл і пагражае, што гэта толькі пачатак, а сусветныя лідары заклікаюць бакі да перамір'я ды перамоваў. Антон Бяздольны. Абмежаваная і лакалізаваная аперацыя, мэта якой ліквідаваць пагрозу для жыхароў паўночнага Ізраілю. Цагаль пацвердзіў пачатак наземнай аперацыі на тэрыторыі Лівану. Армія абароны Ізраілю паведаміла, што ізраільскія дэсантнікі, камандас і бранятанкавыя войскі уступілі ў баі з падраздзяленнямі Хізбулы. Гэта будзе істотным фактарам у змене сітуацыі з бяспекай і дазволіць выканаць важную частку задачаў вайны. Вярнуць жыхароў у іх дамы. Мы гэта зробім. Армія абароны Ізраілю заклікала жыхароў дзясяткаў ліванскіх прымежных вёсак тэрмінова эвакуявацца. Афіцыйны прадстаўнік Цагалю запэўніў, што вайскоўцы абмяжуюцца гэтай тэрыторыяй і не плануюць ісці на Бейрут ці іншыя ліванскія гарады. Хізбула ператварыла ліванскія вёскі, размешчаныя побач з ізраільскімі, у вайсковыя базы, гатовыя да нападу на Ізраіль. Хізбула падрыхтавалася выкарыстоўваць гэтыя вёскі ў якасці плацдарму для ўварвання ў ізраільскія дамы ў стылі 7 кастрычніка. У рамках рыхтавання да аперацыі ноччу і раніцай Ізраіль нанёс шэраг авіяўдараў па Бейруце ды іншых ліванскіх гарадах. У выніку, паводле інфармацыі мясцовых уладаў, загінулі не менш за 95 чалавек. Праз ракетную небяспеку з боку Лівану паветраная трывога гучала ў Тель-Авіве. Прэс-служба Хізбулы назвала цэллю атакі штаб-кватэру израильских спецслужбаў и погрожая, что это только початок. На фоне последних событий Хизбалла пока не определилась, как она будет отвечать на израильское вторжение, готова ли Хизбалла ввязываться в полномасштабную войну, как это было в 2006 году.
Последствия тогда были самые тяжелые для Хизбаллы и для всего Ливана. Пры гэтым Хізбула адмаўляе, што вядзе баявыя дзеянні з ізраільскімі вайскоўцамі, але запэўнівае, што гатовая да іх. На дадатак цяпер у арганізацыі фактычна няма кіраўніцтва. Цягам апошніх 2 тыдняў Ізраіль забіў генеральнага сакратара Хізбулы Хасана Насралу і цэлы шэраг высокапастаўленых камандзіраў. Есть низовые командиры, которые сохранились, есть личный состав, есть примеры из второй, например, ливанской войны, когда Хизбалла на низовом уровне довольно быстро восстанавливала свои способности. Пачатак аперацыі ўжо асудзіў шэраг краінаў. Турцыя назвала аперацыю незаконнай акупацыяй. Супраць уварвання выступілі Іспанія, Італія і Вялікая Брытанія. Міністр абароны ЗША прызнаў права Ізраілю на самаабарону. Пры гэтым Джо Байден у сваёй прамове ў панядзелак выказаўся супраць эскалацыі. Учитывает предвыборную гонку, то, что война в Ливане может повлиять на шансы Камалы Харрис выиграть выборы. Часть из ее электората – это люди левых взглядов, либо пропалестинских взглядов, для которых Израиль – это чистое зло. Увечары ў аўторак Іран, саюзнікі і спонсор Хізбулы, атакаваў балістычнымі ракетамі гарады Ізраіля. Але яшчэ ў панядзелак кіраўнік ізраільскага ўраду Беньямін Нетаньягу у звароце да іранскага народу папярэджваў урад Ірану пра наступствы такога кроку. Няма такога месца на Блізкім Усходзе, куды б Ізраіль не дабраўся. Няма такога месца, куды мы не пойдзем, каб абараніць свой народ і сваю краіну. З кожнаю хвілінаю рэжым набліжае вас, высакародны персідскі народзе, да прорвы. Тым часам Ізраіль увёў абмежаванне на масавыя падзеі і офісную працу на поўначы краіны, а таксама ў Іерусаліме і Тель-Авіве. ААН паведамляе пра дзясяткі тысяч уцекачоў з паўднёвых рэгіёнаў Лівану. Еўрапейскія краіны рыхтуюць эвакуацыйныя рэйсы для сваіх грамадзянаў, што знаходзяцца ў Ліване, а Ізраіль абяцае новую хвалю баявых дзеянняў ужо гэтай ноччу. Антон Бяздольны, Белсат. Памятаць пра бацькоў, памятаць пра бабуляў і дзядуляў, проста пра дапамогу пажылым людзям. У свеце адзначаюць дзень сталых людзей. Чыноўнікі справаздачацца, што праводзяць шэраг акцыяў, прымеркаваных да гэтай даты. Бясплатнае наведванне музеяў, спартовыя мерапрыемствы, ярмаркі вакансіяў ды уганараванне доўгажыхароў. Але за гучнымі заявамі застаецца пытанне, як сапраўды у Беларусі жывецца сталым асобам. Адказ у наступным матэрыяле. Як параўнаць пенсіянераў польскіх і наших, то у іх, конечно, пенсии вышэйшыя. Гарадзенская блогерка Александра Ханевич у Беластоку жыве з 2021 года. Для пенсіянераў есть знижки на лекі. Пасля 60 палову у гарадскім транспорце, калі мне споўнілася 70, і уже тады ездзіш бясплатна. У Беларусі ж у ейным веку шмат хто яшчэ мусіць працаваць, кажа блогерка. Шмат з іх працуе не для удовольствия, не ради того, каб не сядзець у хаце, бо есть у іх і дачы, і что-то робяць, і вёскі якія-то, і ўнукі есть, а толькі для того, чтобы выжыць. На пенсію ў Беларусі не надта пражывеш, пацвярджае іншая пенсіянерка Ганна Канавалова. Моей пенсии хватало в Беларуси залить полный бак у машину и один раз, можно оплатить телефон и один раз ходить в магазин. И моя пенсия кончалась. Чыноўнікі пры гэтым рапартуюць да дня людзей сталага веку. Пенсионная система сегодня функционирует стабильно и обеспечивается своевременность выплаты пенсий. Расходы на выплату пенсии у нас сегодня составляют ежегодно порядка 9% ВВП, и это сопоставимо с развитыми странами.
Колькасць пенсіянераў у нашай краіне расла да 2016 года. Потым пачалася пенсійная рэформа, калі паступова цягам некалькіх гадоў пенсійны ўзрост падвышаўся. Пасля 2020 года і эпідэміі каронавіруса ўлады статыстыку закрылі, але прыкладную колькасць пенсіянераў можна вылічыць. Каждый пятый пенсионер продолжает работать. Это 445 тысяч человек или 21,5% от общего количества пенсионеров. З гэтага выказвання вынікае, што сёння ў краіне прыкладна 2 мільёны 70 тысяч пенсіянераў. Пры гэтым агулам насельніцтва Беларусі старэе, прызнаюць чыноўнікі. Калі ў 2018 доля асобаў старэйшых за 65 гадоў складала менш за 15%, то цяпер іх 17% ад усяго насельніцтва Беларусі. А ў людзей сталага веку больш хваробаў. Да прыкладу, цягам 10 гадоў удвая вырасла колькасць хворых на деменцию. В отношении психического состояния это COVID поддал, как говорится, такой импульс развития, снижения когнитивных функций и развития деменции. Она не только стала развиваться, она стала на сегодняшний день больше диагностироваться. Таму змяняюцца і патрэбы грамадства. Сярод іншага расце попыт на сацыяльныя паслугі для сталых асобаў. Пры гэтым з сённяшняга дня ў Беларусі зачыніліся прыватныя дамы догляду старых. Цяпер ім трэба мець ліцэнзію, каб працаваць. У дзяржаўных жа установах бракуе і месцаў, і адмыслоўцаў. Конечно, такими людьми, як уже пенсионеры, то треба заниматься, треба было более, каб клубу было по интересу, там какие-то занятки спортом. То все это хотелось бы робить. Установы, што займаліся асобамі сталага веку, вынішчылі ў краіне пасля 2020 года разам з іншымі недзяржаўнымі арганізацыямі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Памятаем гаспадарства пра дапамогу сталым асобам, а ў мяне ўсё. Для вас працаваў Сергей Пацасон, на эфір жа працягне Белсат-Зум, а там палітолог Дмітрый Балкунец распавядзе, як Кітай можа паўплываць на Александра Лукашэнку. У тым ліку, ці ісці на гэтак званыя выбары. Не пераключайцеся. Добрага вечара і да сустрэчы.